Вітаю вас! Тэракт у Маскве, які абгаворваюць ужо каторы дзень, мае наўпроставае дачыненне да Беларусі. І беларусам трэба насцярожыцца. Вось чаму. На сувязі Дмітрий Балкунец, палітолог, грамадскі дзеяч. Вітаю вас. Да, вітаю. Дмітрый, на вашых каналах яшчэ ў пачатку сакавіка вы пільна сачылі за гэтым тэрактам, хоць яго яшчэ і не адбылося, таму што папярэджвалі амбасада ЗША, амбасада Брытаніі. Ну, для чаго яны это зрабілі? Кому гэта выгодна? Тут важна глядзець, якія будуць наступствы. Наступствы будуць тыя, што магчыма ў Расіі будзе мабілізацыя, будзе далей кампанія па фарміраванню ворагаў знешніх і ўнутраных войск. Таму я лічу, што нават там не робячы ніякую канспіралогію, хто гэта зрабіў, няхай там следчыя разбіраюцца, але трэба глядзець, якія будуць вынікі пасля гэтага ўсяго, што адбылося. Калі мы, напрыклад, вернемся ў 99-й год, мы бачылі, якія былі вынікі ў 2004 годзе, калі у Расіі был тэракт у Беслане, гэта прывяло да адмены усялякіх празрыстых ці іншых там выбараў у Дзярждуму, было завіншванне такіх гаек. Пасля там іншых такіх падзей кожны раз у Расіі адбывалася гісторыя для таго, каб змяншаць свабоды грамадзян. Вось, таму я думаю, што Пуцін выкарыстае гэту сітуацыю цалкам для сваіх мэтаў, для таго, каб ўсё ж такі зрабіць больш воінственную такую рыторыку ўнутры краіны і для мабілізацыі. Яму зараз патрэбна на фронт даслаць там ось нават і заходнія эксперты, яны аналітычныя цэнтры, яны кажуць пра 300 000 чалавек, якія трэба даслаць на фронт зараз. Магчыма, гэта вось будзе вынікам гэтых тэрактаў. Шановная публіка, заклікаю вас глядзець нашае відэа да канца, каментаваць, рэагаваць лайкамі. Гэта не для таго, што вось нейкія блогеры хочуць праглядаў. Гэта спосаб, каб вы маглі шырыць беларусацэнтрычны контент вось гэтымі маніпуляцыямі, лайкамі, там прагляд да канца, падпіска. Каму гэта бяспечна? Са свайго боку мы гарантуем вам незалежную пазіцыю, што нікому не будзем прыслужваць. А цяпер пра самае важнае. Дмітрый, вы зрабілі ацэнкі, што вось гэта можа быць прадвеснік, вот этот тэракт, прадвеснік мабілізацыі ў Расіі вельмі буйной. Як гэта звязана з Беларусю? Гэта звязана, таму што калі будзе ў Расіі мабілізацыя, то, магчыма, людзі, якія будуць закліканы ў войска расійскае, яны будуць праходзіць падрыхтоўку ў Беларусі. Часткова на палігонах, якія ёсць у Беларусі, вайсковых нейкіх частках. Вось гэта звязана, па-першае. Па-другое, гэта павышае такую эскалацыю ўвогуле ў рэгіёне, таму што мне здаецца, што ўсё ж такі вайна пакіне межы Украіны, ёсць такія вялікія рызыкі, і Беларусь з'яўляецца адной з зонай такога паражэння. Калі мы паглядзім нават на тое, што зараз адбываецца паміж Украінай і Расіяй, то з украінскага боку ёсць там дроны розныя, якія летаюць, і на нейкія аб'екты расійскія нафтапрамысловага комплексу. З боку Украіны у напрамку Беларусі ніякіх такіх дзеянняў не было. Чаму? Таму што, магчыма, ёсць пагадненне, дарэчы, аб гэтым, мне здаецца, казаў нехта з украінскіх палітыкаў, там Арахамія, мне здаецца, ці нехта такі казаў. І Буданаў намякаў на гэта. Так, што ёсць дамова аб ненападзе паміж Лукашенко і Зеленскім, і, мне здаецца, яна сёння працуе. Таму што, напрыклад, калі б стратэгічна глядзець, то для Украіны якім чынам можна было б вывесці Беларусь з боку, неяк з вайны вывесці і зрабіць там паніку ў Беларусі. Вывесці з працы два нафтапрацоўчых заводах. Гэта увогуле паралізавала ўсю эканоміку краіны. Але Украіна гэта не зрабіла. Магчыма, ёсць нейкія такія дзеючыя дамовы. Але калі будзе новая спроба з боку Расіі зайсці на тэрыторыю Украіны ці нейкія іншыя прадпрыняць дзеянні супраць Украіны, то, магчыма, гэта дамова перастане існаваць. І тады беларускія гарады будуць знаходзіцца, ці нейкія аб'екты вайсковыя будуць знаходзіцца пад такім вось пад рызыкай нейкіх дзеянняў з боку Украіны. І гэта будзе цалкам прадказальна, таму што Украіна знаходзіцца ў вайне, ёсць агрэсары два, Беларусі і Расія. Расія в першую чаргу, Беларусь як тэрыторыю сваю прадстаўляе. Вось, таму Украіна можа прыняць любыя меры для таго, каб неяк
спасаць сваю тэрыторыю. Вось таму рызыка ёсць. І ў гэтай сітуацыі я лічу, што ўсё ж такі прапанова, якая была 2 гады таму, яна і сёння актуальна для беларусаў, што рабіць у гэтых умовах, як мінімум мець стратэгічны запас нейкіх прадуктаў на некалькі месяцаў, Таму што можа ўсякае адбыцца ў краіне, і таму калі ёсць такія магчымасці фінансавыя ці іншыя, то трэба мець такі стратэгічны запас ежы. Я яшчэ раю людзям на всялякі выпадак мець поўныя бакі бензіну, хоць у выпадку панікі не факт, што ўвогуле можна будзе кудысьці выехаць, ну і такія трывожныя валізы. Дмітрый, я рабіў такую аналітыку, выказваў меркаванне, што пасля гэтай мабілізацыі буйны вайсковы кантынгент можа з'явіцца на тэрыторыі Беларусі. Ну, выглядае, што расейцы нейкую эскалацыю рыхтуюць. Это не проста ўмацаваць вось гэты працяглы фронт з украінцамі, а гэта момант, ці здзейсніць паўторны паход на Кіеў, калі ва ўкраінцаў дрэнна справы пойдуць. Ну, ці зрабіць напад на Балтыю. Паглядзіце, Балтыя не такі крэпкі арэшак. Захад паказаў сваю слабасць. І калі нападаць, то зараз, пакуль Захад яшчэ не падрыхтаваўся. Што вы пра гэта думаеце? А это ж аўтаматычна вайна на тэрыторыі Беларусі. Это проста могуць перапахаць нашу тэрыторыю вайной. Беларусь сёння з'яўляецца такім галоўным стратэгічным балконам для Расіі, таму што гэта выхад на Украіну, гэта выхад на Польшу і на краіны Балтыі. І гэта вельмі зручна для Пуціна, выкарыстоўваючы незалежную краіну Беларусі дзеля таго, каб з тэрыторыі Беларусі зрабіць нейкія такія вось дзеянні. Але калі мы паглядзім стратэгічна на нейкія дзеянні Пуціна, калі там не некую тактыку паглядзім, а нейкія, магчыма, яго стратэгічныя мэты, то, безумоўна, гэта стратэгічная мэта кантроль над усім узбярэжжам Чорнага мора. Першае, і ён гэтай мэты будзе дасягаць любымі сродкамі. Гэта захоп Адэсы і Нікалаеўскай таксама вобласці, і полная акупацыя Малдовы, выхад на межу з Румыніяй. Яму трэба мець кантроль межы з Румыніі до магчыма, Сухума, і тое, што ён сёння мае. І другая яго, мне здаецца, мэта — гэта кантроль над Балтыйскім морам. І Балтыйскае море сёння у России контролюется только Калининград, трохи там территории, и Петербург, там небольшая. И что он будет для этого делать? Ему треба иметь такие сухопутный коридор на Калининград выход. Ось, калі ён плануе кантролюваць Балтыйскае море, то ему треба захапліваць краіны, якія там маюць такія марское узбярэжжа. Таксама, магчыма, у яго мэта ёсць захапіць шведскі востраў, які там знаходіцца ў Балтыйскім моры, мае вельмі стратэгічнае значэнне. Ён плануе захапіць востраў Готланд, мне здаецца. Таму што, пра гэты востраў вельмі многа казалі ў апошнія гады расійскія ваенныя эксперты. І, дарэчы, гэты востраў быў захоплены пасля Другой сусветнай вайны Савецкім Саюзам, але ён потым быў шведам перададзены. Але там Сталін планаваў гэты востраў кантраляваць. Таму што гэты востраў — гэта кантроль амаль над усім Балтыйскім морам. Вось, таму Пуцін будзе дзейнічаць у гэтай парадыгме. Ён не будзе там шукаць нейкія магчымасці для дамоўленасці. Там кажуць зараз нейкія перамовы, ніякіх перамоў не будзе. Таму што Пуцін не пойдзе ні на якія перамовы сёння. Гэты чалавек вайну пачаў. Ён там абнуліў свой тэрмін, там і 6 год плануе працаваць. Навошта яму нейкія перамовы рабіць? Ён будзе гэтыя перамовы спрабаваць зрабіць там на лініі фронта. І для яго не мае ніякага значэння, колькі людзей загіне. 1 мільён, 2, 10 мільёнаў чалавек. Яму гэта абсалютна ніякай ролі не азначае. Таму што так паводзяць сябе людзі, якія не маюць сёння ніякіх чырвоных ліній. Мяне здзіўляе пазіцыя некаторых эстонскіх экспертаў. Яны лічаць, што ў Расіі там няма сілаў, каб наступаць на Балтыю. Ну і такая пазіцыя непадрыхтаванасці маральнай у тым ліку. Но яна, я лічу, для краін Балтыі вельмі небяспечная, а тэндэнцыі ўжо ёсць. І калі яны пойдуць на Балтыю, спачатку дэстабілізуюць сітуацыю, там пойдуць ратаваць там рускаязычных там і гэтак далей, тут 100% будзе задзейнічаная тэрыторыя Беларусі, і гэта вайна на нашай тэрыторыі. Таму нашым землякам трэба пільна сачыць за з'яўленнем буйнога вайсковага кантынгента на тэрыторыі Беларусі. Калі гэты кантынгент з'явіцца, лічыце, што вайна вельмі хутка, поўнамаштабная вайна. Вы згодны, Дмітрый? Я згоден, што, мне здаецца,
той, што вайна вялікая адбудзецца ў Еўропе і яна выйдзе за межы Украіны, гэта вялікая верагоднасць. Там, магчыма, гэта вайна будзе цягнуцца некалькі год у Еўропе, таму што ну, калі чалавек пачаў вайну, то яму нет ніякай прычыны гэту вайну спыняць. Навошта? Ну, і ён, калі гэту вайну спыніць, то яго існаванне у палітыцы яно неяк зменіцца. Таму што ну, гэты чалавек воін сёння, ён будзе гэту вайну працягваць. І Беларусь так знаходіцца ў эпіцэнтры гэтай вайны, як гэта было ў Першую сусветную, Другую сусветную вайну. Там таксама ж такія пачаліся лакальныя канфлікты, якія потым перарасталі на вялікія войны. Вось. Таму я лічу, што так, трэба вельмі пільна сачыць за сітуацыяй, але не падаць ніякую паніку, трэба ну, больш хладнакроўна глядзець. Самае галоўнае гэта персанальная бяспека кожнага, гэта не ісці ніякія правакацыі, ні ў якім разе не записывацца ні ў якія планы перамога, якая ўжо не існуе, нават сайт не працуе, там бот. І гэта прыводзіць да праблем з тымі, хто ў гэтай базы записываецца. Таму я лічу, што тут трэба ўсё ж такі ну, не высоўвацца ў гэтай сітуацыі, таму што калі мы нават узгадаем там перыяд войн любых, то выжывалі тыя людзі, якія ніяк не лезлі на ражон у такія перыяды. Ну, трэба весці сябе вельмі акуратна ў такія перыяды. Я не ведаю, што там азаравы план перамога, але скажу адно, што час такі, што пільнасці губляць нельга. І рацыянальнага разліку, а якраз такі беларусы вылучаюцца меншай эмацыйнасцю і прагматычнасцю. Вось рыхтуюць усе беларускі народны сход, значыцца, кажа Лукашенко пра новы этап у гісторыі, хоць баюся, што это новы этап, это можа быць Трэцяя сусветная вайна, і все дарогі вядуць у Беларусь. Ну, увогуле, вот эта гісторыя, вот, палітычныя працэсы ўнутры Беларусі, ўнутры рэжыма. Як вы думаеце, у шакаладзе Лукашенка ці ёсць нейкія для яго рызыкі? Я думаю, што Лукашенко, зразумела, ён вельмі чалавек дасведчаны у сітуацыі, якая адбываецца ў Расіі, мае сваю аналітыку, ці атрымлівае Пуціна, ці яшчэ сам аналізуе яго, там эксперты робяць нейкія прагнозы. Ён таксама разумее рызыкі, якія могуць мець наступствы для Беларусі тыя ці іншыя дзеянні. Вось я чуў такія меркаванні, ці нават ёсць даследаванні некаторыя зачыненыя, яны паказваюць, што ёсць часткова кансалідацыя ці некая там невялікі рост нават падтрымкі дзеянняў Лукашенка, тому што частка грамадзян Беларусі лічыць, што Лукашенка, вось дзякуючы яму, не адбылося там, вайны на тэрыторыі Беларусі. Гэтыя думкі таксама былі ў 2015 годзе, у 2015 годзе, калі толькі ва ўкраіне пачаліся вось дзеянні, якія зараз прыбылі вельмі жудасны характар, тады таксама былі такія разважанні, што дзякуючы Лукашенка не адбываецца тое ці іншае. Ён гэта таксама разумее. І магчыма, вось гэты пакт о ненападзе, які ёсць паміж Лукашенка і Зеленскім ці там Украінай, гэта таксама частка гульні Лукашенка. Ён разумее ўсе рызыкі. Калі на тэрыторыі Беларусі адбудуцца ваенныя дзеянні, то Лукашенко не толькі сам страціць жыццё, але яго сям'я будзе ўся знішчана, як ну, людзей, якія ў першую чаргу будуць знішчаны. Таму ён гэты рызыкі разумее. Ён будзе, мне здаецца, рабіць ну, любыя там крокі дзеля таго, каб захаваць асабістую ўладу. Ён гэта будзе рабіць тымі, магчыма, дзеяннямі, які ён запланаваў там праз ВНС, некую себе там ложу зарабіць там ці праз нейкія іншыя рэформы. Вось, але я лічу, што ўсё ж такі яго сыход гэта пытанне гістарычнай там некае спадчыны у першую чаргу праз некалькі там у нейкім перыядзе ў будучым ён у тым ці іншым выглядзе сыдзе праз там хваробу, праз там нейкія фізічныя аспекты, фізіялагічныя ці там іншым шляхам, але гэта не галоўнае. Галоўнае, што будзе пасля Лукашенка ў Беларусі. Таму што ну, сыдзе Лукашенка, далей сістэма можа захавацца такой, як і ёсць. Таму што весь сёння Беларусь жыве ў такой савецкай парадыгме. Гэта таксама грамадства, якое вельмі знаходіцца ў вельмі жудасным стане, такое таксама і ў эканамічным стане, і
людзі не маюць магчымасцяў для самарэалізацыі, няма ніякіх свабод эканамічных, палітычных, сацыяльных ці там нават медыа не могуць працаваць у Беларусі. Гэта ўсё ўплывае на тыя настроі, якія ёсць у беларускім грамадстве. Так людзі пужаюцца, людзі баяцца выказваць сваю думку, неяк там актыўна ўдзельнічаць у чымсьці, але людзі выжываюць. Яны выжываюць так жа, як і вось я казаў пра тых, хто ваюе ва ўкраіне, гэта людзі з бедных рэгіёнаў. Для іх першую чаргу трэба неяк свае базісныя патрэбы спрабаваць рэалізаваць. Таму Лукашенко, мне здаецца, будзе працягваць палітыку па знішэнню і культуры і там іншыя свае дзеянні рабіць, але у гэтай сітуацыі я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што трэба захоўваць бяспеку, не лезть на ражон і старацца ўсё ж такі, калі нейкія дзеянні прадпрымаць супраць рэжыма, то рабіць гэта з галавой. Но беларускі народ у плане выжывання падчас акупацыі мае выдатны досвед і перажыў ужо не адну. Дмітрий, тэндэнцыі, якія вы апісваеце, это такая гульня ў доўгую, это азначае стагнацыю ў Беларусі. Такое, канешне, можа быць. Але мне все-таки здаецца, што зараз пачнецца дынаміка, што і ва ўкраіне там трэба пераламаць сітуацыю аднаму ці іншаму боку, што зараз вот эта эскалацыя з гэтым тэрактам, што нас чакаюць такія дынамічныя падзеі, Беларусь у гэтыя падзеі будзе ўцягнутая па поўнай праграме, а Захад, які вот вы прыводзілі ў прыклад, яны ўсё не могуць зразумець стратэгічнай важнасці Беларусі. Вот у мяне такое ўражанне. Вот это вот съезды на Захадзе, экалогія, вот нават у Польшы, праблема экалогіі. Калі Абрамс паедзе, яму ж не будуць мераць там еўра 3 ці еўра 5. Як вы лічыце, калі Захад зразумее увогуле значнасць беларускай тэрыторыі, ці будзе нешта прадпрымаць, каб гэты беларускі плацдарм вырываць ад Расіі? Ці нічога такога не будзе адбывацца? Мне здаецца, тут Захад мае больш меркантыльныя інтарэсы ў Беларусі. Нават калі мы паглядзім на гандаль паміж Рэспублікай Беларусь і краінамі еўрапейскімі, то гандаль павялічыўся. Беларусь сёння выкарыстоўваецца з боку Захада як магчымасць гандляваць з Расіяй. І гэта ўсе разумеюць на Захадзе. Але вось там, калі казаць там нейкай баралеўскай дыпламатыі, то можна там праз Твіттер напісаць нейкую засцярогу, там нейкую выказаць думку, меркаванне, але гэта ні на што не паўплывае. Прыняць там нейкую рэзалюцыю з боку Еўрапарламента абсалютна пустую, бездарную, але рэальных крокаў яны не робяць. Колькі было прапанавана ім, напрыклад, зрабіць рэальныя крокі, каб вызваліць палітвязняў. Гэта ж так проста. На некалькі дзён зачыніць чыгунку, казаць Лукашенко, слухай, адпусці палітвязняў, ці мы спынім чыгунку, але не, яны павялічылі рух, яны там гандлююць з ім. Чаму? Таму што ёсць бізнес-інтарэсы, якія стаяць за спінамі гэтых палітыкаў, якія гэтыя дэкларацыі прымаюць. Ніхто не будзе лішаць сабе гэтага даходу. Таму разлічваць на краіны, якія будуць там нешта дапамагаць Беларусі, я ўжо лічу, што гэта ілюзія. Ніхто ніякую палітыку ў дачыненні Беларусі, ніякай благачыннай дзейнасцю займацца не будзе. Ні Злучаныя Штаты, ні Еўрапейскі звяз. Гэта бла-бла-бла, і гэта ўсё цягнецца вельмі многа год. Так же, як і краіны Захада, яны фінансавалі Пуціна на працягу 30 год. Ці там апошнія 20 год яны фінансавалі палітыку Пуціна. Таму яны, мне здаецца, таксама часткова, можа, і некую адказнасць павінны несці за тое, што адбылося. Яны яму грошы давалі, яны куплялі яго газ, яны давалі яму тэхналогіі, ён праводзіў узбраенне арміі, і ён карыстаўся гэтымі тэхналогіямі, сёння гэту вайну развязаў. Так як гэта было і каля 30-е гады мінулага стагоддзя. Тое ж самае адбылося ў Нямецчыне, калі там прамысловасць нямецкая атрымлівала там і грошы, і іншае, вось яны гандлявалі, потым вайну пачалі. Але калі мы нават паглядзім на другую сусветную вайну, Савецкі Саюз вёў вайну з Нямецчынай, але гандляваў з Нямецчынай. З Гітлерам Сталін гандляваў. І яны рабілі гэта таксама праз краіны пракладкі, якія выкарыстоўваліся. Сёння ж тое самае адбываецца з Беларусю. Вось таму Захад будзе спрабаваць нейкую такую палітыку праводзіць, але мне здаецца, сёння на Захадзе няма ніякага ніводнага палітыка, на жаль, узроўня Чэрчыля, няма Маргарет Тэтчер, няма ніякіх палітыкаў сёння. Ёсць палітыкі, прыйшлі там на адзін тэрмін, і ўсё, яны потым сыдуць. Яны не здольны да ніякіх крокаў.
там фотаздымкі зрабіць, там на фуршет какой-то схадзіць, гэта не здольны. І яны гандляры, яны не воіны. Яны не разумеюць філасофіі дыктатуры, яны нівогуле не разумеюць, як можа існаваць аўтарытарны рэжым. Нават калі з некаторымі з іх размаўляеш, яны не разумеюць, што адбываецца ў Беларусі, яны не разумеюць гэты працэс, потому што яны ніколі не жылі ў гэтых аўтарытарных краінах. Вось. Ну, ёсць Аўстрыя прыклад, вось там торговая палата Беларусі прыязджала недавно ў Вену, праводзіла перамовы аб павелічэнні гандлю. Як так? Ну вось вам прыклад, там іншыя краіны можна праводзіць. Таму гэта бізнес в першую чаргу працуе. Гэта да добрага не давядзе. У першую чаргу для заходняй Еўропы. І даруйце, Дмітрый, я апішу, як мне здаецца, магчымы сцэнар. Хутка Лукашенко і Пуцін пры дапамозе войскаў, магутнай зброі дапамогуць все-таки Захаду зразумець, што ёсць Беларусь, што ёсць беларускі балкон, чаму это сёння ў Еўропе. Ці не найважнейшае месца. Дмітрый, трэба прызнаць, што і вашыя сцэнары ў апошнія гады многія все-таки не спраўдзіліся, і то, што я казаў, многае не спраўдзіліся. Але все адно, як вы думаеце, вось у перспектыве месяцаў ці года, што можа чакаць Беларусь, вось калі коротка? Да чаго людзі павінны быць падрыхтаваныя, ці там будзе все роўна, мірна і нармальна? Ведаеце, вось наконт сцэнараў, адзін сцэнар вельмі жудасны, ён спраўдзіўся. Калі там 8 ці 9 жніўня 2020 года мне запыталі, што будзе, я сказаў, што Лукашенко перайдзе Сталіна по рэпрэсіях у Беларусі. На жаль, гэта адбылося. І гэта адбываецца. Ну, яму ж не расстрэльваюць у галаву, і ў яму целы не скідваюць. Так, але на душу насельніцтва рэпрэсіі превзашлі сталінскі перыяд, якія сёння адбываюцца ў Беларусі. Ну, больш гуманнымі сталі, так буду сказаць. 300 000 чалавек пакінула межы краіны, десяткі тысяч былі затрыманы, там атрымалі нейкія штрафы, і тысячы знаходзяцца ў турмах. Гэта вялікія рэпрэсіі, якіх у Беларусі не было з 30-х гадоў мінулага стагоддзя. І гэта стала цягам тых падзей, якія быліся ў 2020 годзе. Пасля гэтага так у Беларусі вельмі многа памянялася, і ўвогуле за апошнія 4 гады мы амаль што такіх падзей, якія сёння адбываюцца, не мелі апошнія 80 год. Тое, што адбываецца. Но гэта вельмі рэвалюцыйныя события, такія дзеянні. І вайна, і ковід, і там санкцыі, ўсё іншае, гэта ўсё так інакш спрыяе. Ну, што можа адбыцца? Па-першае, я все ж таки лічу, што нейкі транзіт Беларусі палітычны можа адбыцца ў тым ці іншым выглядзе. Гэта, мне здаецца, там будзе больш зразумела ў бліжэйшыя месяцы, як гэта пойдзе, ці Лукашенко будзе трымацца, пакуль не памрэ, ці там некую іншую кааліцыю зробіць. Але все ж таки зараз такі сцэнар больш военны можа быць адзін з варыянтаў. Таксама варыянт можа быць, калі Беларусь можа страціць сваю незалежнасць часткова ці неяк там іншым чынам праз імплементацыю саюзных дамоўленасцяў, таму што Пуцін паставіў сваю мэту аднаўлення савецкай дзяржавы у межах там России, Российскую імперыю зрабіць у межах там ці 1914 года мінулага стагоддзя, там не ведаю, конца 19 века. Гэта ж як яго, але ён тэрыторыю Беларусі выключна разглядае як тэрыторыю контроля России, і у гэтай парадыгме ён будзе далей працаваць. Вось, ну тут я лічу, што гэта будзе прыводзіць да трагічных наступстваў для эканомікі палітыкі Беларусі, таму што інтэлігенцыя, моладзь будзе з Беларусі з'язджаць, магчыма, у Беларусі будзе яшчэ больш рэпрэсій наконт тых, хто жадае паехаць за межы краіны вучыцца, ім будуць забараняць гэта рабіць. Магчыма, таксама будуць дзеянні по там арышту маёмасці ў Беларусі, там знішчэння нейкіх гістарычных помнікаў і так далей. Гэта будзе працягвацца, вось. Але я лічу, што ўсё ж такі час Лукашенко ён сыходзіць. Я ўжо казаў, што ён нейкі там перыяд у будучым просто фізічна нават будзе знішчана. І тут пытанне, хто прыйдзе на смену той камандзе, якая сёння знаходіцца ва ўладзе, і якія будуць далей наступствы. Але аб гэтым можна яшчэ асобна паразмаўляць. Шаноўныя сябры, ну глядзіце, якая сітуацыя. Калі спраўдзяцца тэндэнцыі, якія апісвае Дмітрый Балкунец,
то значыцца, што ў прынцыпе тэарэтычна у Беларусі можа захоўвацца сённяшняя сітуацыя, пры тым, што на вачах будзе таяць там беларуская незалежнасць і рэшткі суверэнітэт. Ну зато там можа быць адносна спакойна. Калі беларускія незалежнасць і суверэнітэт для вас не з'яўляюцца каштоўнасцю, ну то тады у вас все будзе добра. Мне все-таки здаецца, Дмітрый, нават вы сказалі, што ў іх планы там вярнуцца да часоў 1914 года, а для гэтага патрэбна кантраляваць Балтыю, а для гэтага патрэбна Польшу кантраляваць. А ў савецкія гады нават яны кантралявалі Чэхію, Венгрыю і гэтак далей. А это азначае все адно вайсковая эскалацыя. Яшчэ адзін важны момант, што з-за бяздзейнасці захаду, з-за таго, што яны не прынялі своечасовых мераў, паглядзіце, як умацоўваецца гэтая вось зла. У 22-м годзе украінская прапаганда насміхалася з расійскага войска, хоць тыя там жудасныя рэчы рабілі. А паглядзіце, хто зараз да Расіі далучыўся. Паўночная Карэя, магчыма, як проксі Кітая. Кітай, я перакананы, што таксама магчыма лакаматыў гэтых працэсаў. А як павядзе сябе Індыя, якая моцна залежная ў вайсковым плане ад Расіі таксама, і як яны нажываліся на расійскай нафце. А Іран вельмі магутная краіна. А як павядзе сябе Турцыя, калі будзе вот это вот перадваенны час перад Трэцяй сусветнай, чый яны займуць бок? Словакія, Венгрыя, як павядуць сябе немцы? Сітуацыя складаецца вельмі небяспечна, і, на жаль, все дарогі вядуць у Беларусь, таму я лічу, все-таки трэба рыхтавацца да самага горшага. Я згоден цалкам і думаю, лічу, што пазіцыя цалкам тут будзе залежыць ад таксама і выбараў Злучаных Штатах Амерыкі. Таму бліжэйшы год гэта вельмі такі цяжкі год для свету. Вось. Ну, там розныя прагнозы паказваюць, што Байден, магчыма, у сілу ўзросту страціць сваю пасаду. Калі прыйдзе Трамп, магчыма, гэта будзе іншая пазіцыя. Пуціна мэта там нейкую ялцінскую канферэнцыю правесці. Вось ён марыць там у Потсдаме ці не сустрэцца, каб нейкі там вялікія дзяржавы вось там селі на такія тры крэслы і падпісалі нейкую там бумажку па перадзеле свету. Тое, што Гітлер са Сталіным хацеў зрабіць, вы ж ведаеце, што ў 1939 годзе Гітлер прапановаў Сталіну далучыцца да чацвёркі краін, Японіі і Італіі, і свет падзяліць. Сталіну Індыю прапаноўвалі, ён адказаўся ад Індыі, і там ну, все пашло як пайшло. Але гэта была прапанова, яна выкраслена з гісторыі, але ёсць дакументы, ёсць перапіска Сталіна з Гітлерам, яна была надрукавана яшчэ ў 47-м годзе, яна даступна, кожны можна прачытаць, якія былі перамовы, хто туды ездзіў. Магчыма, і той самы і зараз праходзіць. Адна гісторыя гэта тое, што па тэлебачанню паказваюць, іншая гісторыя, калі кіраўнікі тых ці іных дыпламатычных місій абменьваюцца думкамі. Лаўров летаў у Нью-Йорк там пару тыдняў таму, ён там 13 год пражыў. Ён жа не ездзіў на саміт выступаць просто на паседжанні Рады бяспекі. Магчыма, яго нейкія кантакты былі, яму трэба было ў Нью-Йорк прыехаць. Ён на гэтым саміце мог выступіць там онлайн, включыць кнопку і ўсё. Але ён паехаў, магчыма, нейкі перамовы праводзіў. Я лічу, што яны такія перамовы ведуць на розных узроўнях. Ну, гэта ж у кожнай краіны ёсць свой інтарэс. І тут свет не такі уж аднабокі, там розныя проходит день. Тому я лічу, што не толькі ад Еўропы, ад Беларусі, Расіі залежыць сітуацыя, і ў том ліку ад Кітая і ад Злучаных Штатаў. Шановная публіка, напішыце, калі ласка, у каментарах, як вы лічыце, Пуцін зараз задумваў гульню ў доўгую, ці все-таки будзе вельмі сур'ёзная эскалацыя з беларускай тэрыторыі. Дмітрый, шчыра дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме. Дзякую.